Евангелле паводле Мацвея. Калі Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім у дні караля Ірада, прыбылі ў Єрузалем мудрацы з усходу, кажучы: «Дзе народжаны кароль юдэйскі? Мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрузалем з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе мае нарадзіцца Хрыстус. Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой, Ізраэля». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і дакладна разведайце пра дзіця. Калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. А зорка, якую ўбачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не спынілася над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Калі ўвайшлі ў дом, убачылі дзіця з Марыяй, маці яго. Упаўшы, пакланіліся яму і, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і міра. Атрымаўшы ў сне наказ не вяртацца да Ірада, адышлі ў сваю краіну іншай дарогай.